Залаты пашпарт для алігарха Лукашэнкі. Расследавальнікі праекта бюро паведамілі, што некалькі не самых простых беларусаў атрымалі дакументы экзатычнай краіны Вануату. Рэспубліка Вануату размяшчаецца на 83 астравах у Ціхім акіяне і вядомая сваім даступным грамадзянствам і афшорнымі паслугамі. Архіпелаг спецыялізуецца на продажы так званых залатых пашпартоў. Цана пытання $130 000 США. Выдаецца ён у рэкордна кароткія тэрміны ад 1 до 4 месяцаў і дазваляе рабіць бязвізавыя паездкі ў 130 краін свету, у тым ліку і ў краіны Еўрапейскага Саюза. Цяпер пашпарты Вануату атрымалі як мінімум 3 вядомых беларусаў. Гэта кашалёк Лукашэнкі, тытунёвы магнат Аляксей Алексін, а таксама яго малодшы сын Віталь Алексін разам з новаспечанай жонкай Надзеяй. Усе трое атрымалі дакументы Вануату яшчэ ў 22 годзе. Аднак выглядае, што ўсімі бонусамі сваіх залатых пашпартоў Алексіны скарыстацца так і не здолеюць. Справа ў тым, што якраз у 22 годзе Рада Еўропы прыпыніла бязвізавы рэжым для грамадзян Вануату праз гэтую сумнеўную і лёгкадаступную схему набыцця пашпарта. У снежні 24 года ЕС канчаткова адмяніў бязвізавы рэжым з Вануату. Журналіст бюро патэлефанаваў Аляксею Алексіну, але бізнесмен сказаў, што не чуе пытання і слухаўку больш не здымаў. А яго сын Віталь пракаментаваў бюро, што не ведае, што такое пашпарт Вануату, і сказаў, што ён мае толькі беларускі, пасля чаго абарваў дыялог.